Усім прывітання, з вами Зміцер Лукашукі. Як звычайна, у гэты дзень, у гэты час у нас у эфіры праграма «Гендер ЭГЭП». Вядоўца якой гэта наша гендерная даследчыца Ірына Сідорская. Ну і я ў яе на падхваце, як это звычайна у нас і бывае. За што ёй дзякуй, што дае магчымасць спрычыніцца да гэтай выдатнай місіі гендернай адукацыі. Добрый день, спадарня Ірына. Добрый день, дзякуй за запрашэнне, дзякуй, што лічыце гэтую тэму важнай. Ну, конечно, важная. Любая тэма важная у нас у студыі, неважных тэмаў не бывае. Так, давайте мы, ведаеце, што спадарня Ірына, з вами пачнем з якой тэмы. Не з той, якія мы з вами абмяркоўвалі і вы прапаноўвалі, а тэма, якая, здавалася б, ужо адыграла. Яе нават ваш другі сувядоўца Павел Свердлоў у сваёй праграме «Чык-чырык» ужо таксама адыграў, але троху з іншага боку. А мы зараз на гэтую тэму з вами паглядзім з гендернага аспекту. Сітуацыя вось у чым. Днямі Лукашенко, ну там колькі часу таму, у чарговы раз там у межах свайго перадвыбарчага электаральнага рытуалу пачаў расказваць, як ён змагаецца. Ну, яго ж две галоўныя тэмы: змаганне з карупцыяй і змаганне з дармаедамі і тунеядцамі. Ось зараз была з дармаедамі і тунеядцамі. Вот што не будзе ні аднаго, не застаецца тунеядца, кожнаму там дадзім месца, не знаю, що ён тады расстрэльваць будзе, каму там месца не знойдзецца, ці нехта не захоча перакваліфіцыравацца з тунеядцаў. Але маці траіх дзяцей запісала відэо, якая кажа: не, ну ўсё добра, але я вось паўгады, як выйшла з дэкрэтнага адпачынку, і гэтыя ўсе паўгады з трэцяга дэкрэтнага, то есть трэцяе дзіцё ўжо ў яе, і паўгады яна шукае працу і не можа знайсці. Прайшла ўжо шэраг там гэтых размоваў з працадаўцамі, і асноўнае пытанне: ну, у вас жа ж трое дзяцей, а хто, як яны захварэюць, будзе з імі на бальнічным сядзець, а хто там вот іх будзе даглядаць, а хто, а што? Ну і, карацей кажучы, не бяруць чалавека. То есть фактычна, ну вот ну не дармаедка, ну тунеядка атрымліваецца па класіфікацыі Лукашэнкі і яго вось хворага там некае уяўленне пра гэтую пабудову гэтага сусвета. Як вы глядзіце на гэтую тэму? І, можа быць, з гендернага пункту гледжання, ну, можна было б сказаць, ну, трое дзяцей, ну, бацька ж ёсць у іх, муж, можа быць, трэба дзяліць абавязкі. Ну, вот, ввогуле, как бы два аспекта. Па-першае, безумоўна, гэта як жанчыне з дзецьмі знайсці працу, што вы ў гэтым бачыце, і другі вот падзел правоў. Да, я так і зразумела, пра што мы будзем гаварыць. Я таксама глядзела гэта відэо. Так, яно вельмі такое красамоўнае, вельмі такое ілюстратыўнае. Яно паказвае рэальнае жыццё. Вось не тое, пра што рапартуюць чыноўнікі, якія створаны ўмовы для вось мацярэй, для дзяцінства і гэтак далей, а вось рэальная карціна. І, ну, я разумею гэтую маладую жанчыну. Так і ёсць. Вось тое, пра што яна расказвае, так і ёсць. Вось у яе трое дзяцей, яна хоча працаваць, яна выйшла з гэтага трэцяга дэкрэта, і так галоўнае пытанне, якое ёй задаюць: а вось калі вашыя дзеці будуць хварэць, хто з імі будзе сядзець? І вось тут таксама, ну, так, такая цікавая складваецца карціна. З аднаго боку, ну, глядзіце, як бы, ну, я разумею, што вось гэтыя працадаўцы хочуць, каб у іх працавалі не людзі, а роботы, якія ніколі там не хварэюць, у якіх там не бывае нейкіх сямейных абставінаў, якія заўсёды ў добрым настроі вось прыходзяць і працуюць. Але ўсё ж такі, ну, я думаю, што трэба мець на ўвазе, што ты працуеш не з роботамі, а з людзьмі. І ў кожнага чалавека, ну, могуць быць нейкія вось абставіны, і не тое нават, што яны могуць быць, яны у кожнага і кожнай ёсць. І гэта нармальна, бо мы людзі, яшчэ раз, не функцыі працоўныя. Мы людзі, вось так мы як бы пабудаваныя, і гэта трэба ўлічваць. І гэта, мне здаецца, жыццё не тое, што складанае, а яно наадварот цікавае і разнастайнае. Таму, ну, я параіла бы, напэўна, усім працадаўцам усё ж такі разумець, што яны працуюць з людзьмі. І тут, канешне, жанчыны
жанчыны маці, гэта вельмі відавочна, але гэта могуць быць нейкія яшчэ моманты звязаныя, напрыклад, з узростам. Вось зараз же людзей не хапае, значыць, Лукашенко хоча, каб і пенсіянеры працавалі. Зразумела, што людзі, напрыклад, больш сталага веку, таксама у іх будуць там нейкія свае патрабаванні, чаканні, абмежаванні, гэтак далей. Гэта могуць быць і іншыя нейкія, я не ведаю, там па рэлігійных поглядах, калісьці там трэба адсутнічаць на працы, альбо яшчэ штосьці. Таму вось мне здаецца, што падыход да любога працаўніка альбо працаўніцы як да чалавека, гэта больш правільны падыход. Тым больш, што сёння можна столькі існуе форм вось гэтай гнуткай працы, там штосьці рабіць, не ведаю, там кантраляваць не працэс труда, а хутчэй за ўсё рэзультат гэтага труда і гэтак далей. Але калі мы вернемся да гэтай жанчыны, так, цікава, на самой справе пра бацьку гэтых дзяцей як бы нічога не прагучала наогуле. Ці ёсць он, ці яго няма. І вось тут гэта зноўку вось гэтая тыповая сітуацыя, вось калі прыходзіць мужчына на працу і гаворыць: вось у мяне сям'я, у мяне 3 дзяцей. Што тады скажа працадаўца? О, як добра, я абавязкова цябе возьму. Жонка ж у цябе ёсць? Ёсць, значит, яна будзе сядзець, калі што. Такіх пытанняў не будзе. Будзе такое разуменне, што вось бацька 3 дзяцей, значыць, яму патрэбна працаваць, значыць, вось ёсць дзеля чаго працаваць, значыць, гэта не нейкі там, который сёння прыйдзе, а заўтра не прыйдзе. Гэта такі надзейны працаўнік, вельмі добра, вельмі, якраз вось працадаўцы мужчын з сямейнымі абавязкамі яны вельмі любяць. Але глядзіце, вось іншая сітуацыя, калі менавіта жанчына. І тут жа мы маем на ўвазе ўжо там не цяжарнасць, не тое, што там карміць грудзьмі трэба гэтага дзіця. Не, гэта аднолькавыя абавязкі маці і бацькі. Але як па-рознаму грамадства на гэта глядзіць. І так, у гэтым я бачу праблему, таму што на самой справе гэты самы бальнічны па дзецях могуць браць і маці, і бацька гэтага дзіця. Але, не ведаю, калі, я так разумею, гэта жанчына не з Мінску, можа, там з нейкага маленькага гарадка, калі вось гэты бацька скажа, што я сёння не прыйду на працу, бо, значыць, у мяне, бальнічны па дзецях, не ведаю, што, таксама скажа яго працадаўца. Таму тут, трэба з гэтым працаваць. Вось месяц таму мы гаварылі, што ў Беларусі адзначаўся гэты дзень сям'і. Вось памятаеце, я якраз глядзела, што робіць дзяржава. І вось дзяржава справаздачылася, як зараз, папулярна кампанія дружалюбная да сем'яў. Што вось, зараз праходзяць такія інфармацыйныя кампаніі, што ўсе, месца працы, яны павінны стаць вось такімі дружалюбнымі да сям'і і разумець, што вось і у працаўніц, і у працаўнікоў ёсць сямейныя абавязкі, і як гэта трэба ўлічваць, і як, яшчэ раз дзяржава справаздачылася, як усё добра. А вось мы бачым рэальную карціну, што зусім нядобра, і ёсць праблемы, безумоўна, і не тое, што ёсць праблемы, а вось жанчына паўгады не можа уладкавацца на працу. І гэта тое, пра што мы кожны раз гаворым, пра розніцу паміж тым, што дзяржава гаворыць, што гаворыць Лукашенко, і рэальным жыццём, якім жывуць беларусы і беларускі. Яшчэ раз можна сказаць, што хацелася б мне жыць у той Беларусі, пра якую гаворыцца на дзяржаўным узроўні. Але няма той Беларусі. На самой справе зусім па-іншаму людзі жывуць. Так, да, вось вы сказали, вот той Беларусі, якую там малюе Лукашенко, ці там да якой заклікае. С аднаго боку, ён там, раней мы з вами таксама абмяркоўвалі гэта пытанне наконт таго, што ражайце дзяцей. Ввогуле там фраза была такая ад яго, мем чарговы, што 2 першыя вашы, а 3 мой. Что-то вот как-то вот, калі доходит ситуация до справы, то як прокормить гэтых 3, 4, 5,
как бы толькі клопат сям'і, а ніяк не Лукашэнкі дзесьці дзяржавы. Ну ёсць нейкія выплаты, але калі напрыклад тая ж самая сітуацыя, мы уваходзім у стадыю барацьбы с этими самыми тунеядцамі, і вот вам, калі ласка. Так калі наогул малодшаму дзіцю споўнілася 3 гады, так ужо ніякіх выплат няма, калі там ну там няма там інваліднасці альбо чагосьці такога. Усе выплаты скончваюцца, і так сям'я адразу аказваецца беднай. Вось зараз мы гаворым пра гэту сям'ю. Ну глядзіце, значыць, мы разумеем так, што там адзін чалавек вось працуе, каб пракарміць 5. Ну зразумела, якая там будзе, колькі будзе прыходзіцца на аднаго як бы члена сям'і. Ну гэта зразумела. Таму сем'і з дзецьмі гэта тыя, хто складаюць большасць бедных у Беларусі. Таму вось такая сітуацыя. А гэта жанчына, яна ж нічога не гаворыць, ну, напрыклад, пра тое, што там не састарэлілі яе там навыкі, ці не патрэбна ёй там нейкае павышэнне кваліфікацыі, альбо там іншая, можа, там нават адукацыя. Калі ж вось яна была ў 3 дэкрэтах, ну, зразумела, гэта шмат часу прайшло, але яна нават гэтыя праблемы не паднімае, а гаворыць толькі пра тое, што вось, што менавіта па той прычыне, что кто будет с вашими детьми. Ну так, потому что пытанні нават такие не задаются про тое, что ці не страцілі там, умоўно кажучы, за час дэкрэтнага адпачынку кваліфікацыю, так. Там ці веду, там ці можа быць адсталі, трэба абнавіць, час жа ўсё ж рухаецца. Гэта ж кожны год уже ўсё змяняецца. Калі, значыць, вось яна была ў 3, так можа гэта ўжо калі 10 гадоў, але нават пра гэта не ідзе гаворка, а вось менавіта, а хто будзе з вашими дзецьмі. Ну гэта паказвае, што няма ні інфраструктуры, няма гэтага роўнага размеркавання гэтых сямейных абавязкаў. Гэта вось тое, што... Не, ну, спадарня Ірына, сямейныя это абавязкі могуць быць унутры сям'і размеркаваныя добра, но у працадаўцы нават такога пытання не ўзнікае. Я думаю, што гэта звязана. Я гэта думаю, што ўсё звязана, і я пра гэта таксама гаварыла. Вось я яшчэ раз вось возьмем адну і тую ж сям'ю, мужа і жонку, у якіх 3 дзяцей. Вось прыйдзе муж уладкоўвацца на працу, яму скажуць: супер, бярэм. Прыйдзе жонка: куды? У вас 3 дзяцей. А гэта вось адна сям'я. І можа на самой справе у іх там, ну, усё там размеркавана. Ну так, да, і нават я так думаю, што калі б яна сказала, што у нас з мужам все размеркавана, там как бы один раз, калі што, то я сяжу, другі раз ён сядзіць, для працадаўца это наўрад ці было б аргументам. Ну, я думаю, для шмат каго з працадаўцаў не было б аргументам, на жаль. Добра, давайте яшчэ да адной тэмы звернемся. У нас іх і так тут шмат накідалася і працягвае накідвацца, таму што ёсць пытанні, але давайте ўсё ж таки перайдзем да тэмы, якую варта абмеркаваць. 25 лістапада ну, прызнана такім міжнародным днём барацьбы за ліквідацыю гвалту у дачыненні да жанчынаў. Што па стане вот з гэтым узроўнем сітуацыі з гвалтам у дачыненні да жанчынаў мы можам сказаць увогуле, але можа быць все ж таки больш з нашага беларускага глобусу, гледзячы на эту праблему? Ну, і ўвогуле праблема, а калі мы гаворым пра Беларусь, так гэта вялікая праблема. І давайте я скажу, што не толькі 25 лістапада. 25 лістапада учора, так, гэта вось гэты міжнародны дзень, але зараз ідуць гэтыя 16 актыўных дней супраць гвалту ў дачыненні да жанчын. І 16 дней менавіта яны скончваюцца 10 снежня у міжнародны дзень правоў чалавека. І вось калі спытаць, ну, не ведаю, нават калі б я у вас спытала бы, а вось якое права чалавека парушаецца часцей за ўсё, то гэта менавіта вось права жанчын на жыццё без гвалту. Вось менавіта вось гэта права чалавека, яно парушаецца, на жаль, часцей за ўсё. Гэта найбольш распаўсюджанае парушэнне правоў чалавека. Ну, тут трэба сказаць, што, на жаль, гэтае права не толькі парушаецца, але часта людзі, жанчыны і нават не ўсведамляюць, што гэта таксама гвалт у іх дачыненні. Ну, зразумела, калі гэта фізічны гвалт, калі там гэта збіццё, калі гэта катаванне, і гэта
гэтак далей. Ну гэта як быццам усе разумеюць, але ёсць іншыя формы гвалту, напрыклад эканамічны гвалт. І можна сказаць, вось мы гаварылі пра гэтую маладую жанчыну, што яна таксама вось як бы яна падвяргаецца гэтаму эканамічнаму гвалту якраз ад імя дзяржавы. Яна не можа рэалізаваць сваё права на працу, яна не можа карміць сябе, яна не можа карміць сваіх дзяцей, і гэта ўсё робіць яе залежнай, напэўна, у данным выпадку ад мужа. Я пра гэта гавару, што вось вы мяне часта пытаецеся, альбо там наша аўдыторыя, а вось чаму там жанчына не сыходзіць, вось калі яна аказваецца ў сітуацыі гендернага гвалту. А таму, што вельмі часта ў яе няма вось гэтай крыніцы даходаў, яна можа не працаваць вось менавіта таму, што выхоўвае дзяцей, альбо там муж забараняе працаваць, забараняе атрымліваць адукацыю, мець кішэнныя грошы і гэтак далей. Гэта вось эканамічны гвалт. Ёсць яшчэ сексуалізаваны гвалт. І гэта таксама як бы вялікая праблема, ўсё, што датычыць згвалтаванняў, спроб згвалтаванняў. І гэта зноў жа не толькі там дзесьці ў цёмным лесе альбо на цёмнай вуліцы. Гэта, на жаль, адбываецца і ў арганізацыях, гэта адбываецца ў сем'ях, гэта ўсё ёсць. І псіхалагічны вербальны гвалт, вось усякія там, калі там розныя там брудныя словы, брудныя намёкі і гэтак далей. Нават тыя ж самыя сексісцкія жарты, гэта таксама псіхалагічны гвалт. І калі мы гаворым, што нам патрэбна нулявая талерантнасць да гвалту, гэта не значыць, што гэта толькі забарона на фізічны гвалт. Гэта, між іншым, забарона і на тыя ж самыя сексісцкія жарты, дамаганні, пераслед, эканамічны гвалт і гэтак далей. Вось вы гаварылі, як сітуацыя ў Беларусі, а, на жаль, мы пасля 2020 года вельмі дрэнна ведаем, якая сітуацыя ў Беларусі, вось у тым ліку з гендерным гвалтам. Афіцыйнай статыстыкі ўжо няма, але і ў мінулым годзе, і ў пачатку гэтага нейкая статыстыка прарывалася і гаварылася пра тое, што ў Беларусі штогод фіксуюць ад 70 до 80 выпадкаў домашняга гвалту, хатняга гвалту. Вось, разумееце, 70-80 тысячаў выпадкаў хатняга гвалту. Калі гэта падзяліць на 365, то кожны дзень больш за 200 выпадкаў. Так гэта тое, што фіксуецца міліцыя. А зразумела, далёка не ўсе людзі зараз як бы звяртаюцца ў міліцыю. Гэта, як бы зразумела, і мы не ведаем на самой справе маштаб гэтага. Тым больш, як мы можам штосьці ведаць? Можам ведаць, напрыклад, праз апісанне нейкіх выпадкаў, пра якія расказваюць дзяржаўныя СМІ. І нават, хаця гэта дзяржаўныя СМІ, вось я вяду такой маніторынг, я магу сказаць, што кожны тыдзень абавязкова, і нават не адзін, а 2-3, не буду гаварыць ужо кожны дзень, але вось 2-3, а можа і болей выпадку апісання хатняга гвалту ў дзяржаўных медыа ёсць. І паверце мне, гэтыя апісанні, яны такія жудасныя. Гэта не тое, што там нават, я не ведаю, там адзін раз як бы ударыў. Гэта такія апісанні па 30, 40, 50, гэта і агнестрэльныя раненні, гэта і падпальванне бензінам, і гэта немагчыма чытаць. І тое ж самае мы можам ведаць штосьці з банку судебных рашэнняў. Вось як зараз незалежныя журналісты могуць нейкую інфармацыю атрымаць, вось толькі такім чынам. Таму поўнай статыстыкі няма, але зразумела, што карціна жахлівая, і то, што, на жаль,
гвалт для пэўнай часткі беларусаў, беларусак і до 20-го года быў нормай, на жаль. А пасля 20-го года, калі мы жывем, калі беларусы і беларускі жывуць у сітуацыі дзяржаўнага, агульнанацыянальнага гвалту, так гэты ўзровень ён стаў яшчэ большы. Прывяду вось такую лічбу па свеце. Кожныя 10 хвілін у свеце забіваюць жанчыну. Кожныя 10 хвілін. І між іншым яшчэ такі факт па Беларусі. Тое, што дае афіцыяльная міліцыя зараз, што кожнае 3-е забойство ў Беларусі гэта ў сям'і. Гэта рукамі блізкіх. Вось такая сітуацыя. Вось мы калі кажам пра гвалт у дачыненні да жанчынаў, то найперш гэта менавіта ідзе пра гвалт, які з боку блізкіх, умоўна кажучы, у сям'і. Тым не менш, вы адзначылі такое, што гвалт як норма ўзаемадзеяння з людзьмі на дзяржаўным узроўні. Што маецца на ўвазе? Якім чынам звязаны гвалт ад блізкіх людзей у дачыненні да жанчыны, то есть, умоўна кажучы, у сям'і, і гвалт на дзяржаўным узроўні? То, может быть, вы увогуле связываете репрессии супраць всех этих экстремистов, которые хотели праз выборы захапіць неконституционным шляхам уладу и гвалт у дачыненні да жанчын у сям'і? Так, для мяне гэта звязаныя рэчы, безумоўна. Зараз Лукашенко транслюе гвалт як такую норму ўзаемадзеяння з людзьмі, якія там не падпарадковваюцца больш мяккім формам ўзаемадзеяння, а якія больш мяккія формы толькі маніпуляцыя. Наогул, я думаю, што і маніпуляцыю можна разглядаць як вербальны гвалт, але ладно, ўжо хай будзе маніпуляцыя і гвалт. Як Лукашенко як бы кіруе дзяржавай пасля верасня 20-го года. Выключна альбо гэта маніпуляцыі, альбо гэта такі адкрыты, непрыхаваны гвалт. Ён гвалтуе, зразумела, беларускі народ, але ён гвалтуе сваіх падначаленых. Калі мы, напрыклад, бачым гэтыя нарады, калі, ён распякае дарослых мужчын перш за ўсё і гаворыць, што ты сядзеш, ты там пойдзеш у турму, калі ты гэтага не зробіш, ты там там-то акажешся і гэтак далей. Гэта ж таксама як бы ўзаемадзеянне пабудаванае на гвалце. А гэтыя людзі прымаюць гэтыя нормы і не нясуць яго на ніжэйшыя ўзроўні. Калі вы гаварылі, што гвалт у сям'і, так, хатні гвалт – гэта вялікая праблема, але гэта, на жаль, і гвалт у арганізацыях. Это не абавязкова фізічны гвалт, хаця зноў жа праз медыа мы ведаем і пра такое, а гэта гвалт псіхалагічны, гэта гвалт эканамічны, гэта дамаганні, гэта пераслед. Для мяне адназначна тая сістэма, якая зараз існуе ў Беларусі, яна зверху донізу пранізаная гэтым гвалтам, і трэба мець, як бы вельмі такія моцныя каштоўнасці і прынцыпы, каб супраціўляцца гэтаму гвалту на сваім персанальным узроўні. Канешне, дзякуй Богу, такія людзі, такія сем'і, безумоўна, ёсць, але я б сказала бы так, што, на жаль, гвалт праблема не толькі беларуская, але калі мы гаворым пра заходнія страны, пра страны дэмакратычныя, яны прызнаюць гэтую праблему і яны з ёй сапраўды змагаюцца. Яны гавораць, што гэта у нас, на жаль, гэтае ёсць, і мы робім гэта, каб гэтага не было. А ў Беларусі гэта, па-першае, як быццам не праблема. Калі, у 18-м годзе Лукашенко сказаў, што нам не патрэбны закон супраць гендернага гвалту, ён жа гаварыў, што нам гэта не патрэбна, у нас і так як бы ўсё добра, для чаго нам гэта дурь узятая з захаду. Як бы у нас няма гэтай праблемы, а па-іншаму у нас зараз уся сістэма улады пабудавана менавіта на гвалце. Так гэта людзі узнаўляюць гэтую сістэму, кожны на тым узроўні, на якім можа. Так, асабліва калі ўлічыць гэтых так званых там сілавікоў,
пачынаючы ад звычайных там участковых і працягваючы там амапам, губазікам, вертухаямі на зонах, якім дазволена цяпер усё, калі гвалт гэта магчымасць кар'ернага росту, то яны вось так гэтая ўседазволенасць пранікае ва ўсе там некія разуменні, вяртаецца домой і паспрабуй ты што-нибудь там жонка ці дзеці сказаць яму там суперак. Так і ёсць. І між іншым яны гэта робяць і на працы. Вось калі зараз выходзяць палізняволеныя, у тым ліку жанчыны расказваюць вось пра тыя жудасныя рэчы, якія там у калоніях, у турмах там і гэтак далей. Гэта ж вось яшчэ раз гэта робяць тыя беларусы і беларускі, якія жывуць у краіне. А робяць нават не таму, што гэта вось пытаюць часта, вось для чаго гэта робяць? Няўжо яны там такія вось злодзеі, такія вось там маньякі, садысты і гэтак далей. Вось я падказала бы, што яны робяць гэта, на жаль, таму, што яны могуць гэта рабіць. Таму, што яны вось разумеюць, што яны тут ніхто іх як бы караць за гэта не будзе, што менавіта так і трэба сябе паводзіць, і вось самыя такія іх нізкія інстынкты, яны на самой справе як бы рэалізуюцца, і так для людзей гэта становіцца нормай. Кто-то прыйдзе, будзе рабіць тое ж самае з там жонкай і з дзецьмі. Хтосьці дома не будзе, але будзе гэта менавіта на палізняволеных, альбо там на якіхсьці іншых людзях, якіх там сустрэне там у іншай сітуацыі. Так вось менавіта дзякуючы таму, што сілавікі як бы сёння такая адна з галоўных як бы не ведаю, можа нават галіну лады у Беларусі, і вось гэтыя нормы, што калі ты нам не падпарадковаешся, то мы прымусім цябе вось праз там фізічную сілу, праз дзейкі, праз там катаванні і гэтак далей рабіць, гэта ж як бы яно успрымаецца грамадствам, кагосьці яно прымушае больш абараняцца ад гэтага, больш супрацьстаяць гвалту, а хтосьці не вытрымлівае і пачынае таксама вось принимать такую ж самую модель. Таму вось Лукашенко заставіць нам вельмі такую складаную цяжкую спадчыну, у тым ліку вось за гэтыя гады. Ну что ж, я хотел бы нагадать усім про необходность подписаться на YouTube канал Еврорада, каб не пропускать наши наступные штотыднёвые сустрэчы и размовы со спадарней Ірынай Сидорской. Для гэтага подписывайтесь, ставьте свои подабайки, натискайте на звоночек, ну и безумоўно расширвайте, каб якамага большая колькасць людей долучылася да вось нашага такого адукацыйнага проекту. Ну, безумоўно, захоўваючы бяспеку, калі гэта небяспечна, то глядзіце, але без подписки. Ну і яшчэ хотел бы сказать, что мы тут шмат разважалі, что можа быть прыйшоў час спадарыні Ірыне свой телеграм-канал ці YouTube канал распачаць, адкрыць і там больш шырака гэта вот больш масава прасоўваць гэта ўсё гендерную тэматыку. Пакуль телеграм-канал свой не распачала, але праграму яшчэ адну на Ютубе мае. Пару словаў. Так, зараз ёсць яшчэ вельмі такая у нас цікавая праграма. Вось гэтая называецца у нас гендер-гэп, а тая называецца гендер-трэп. Трэп гэта па-англійску пастка. Вось каб не папасць у гендерную пастку, каб не папасться у гэтую пастку гендерных стэрэатыпаў, глядзіце наш гендер-трэп. Ён у іншым фармаце, не ў такім як гендер-гэп. Ну і мне здаецца такі цікавы. Там шмат цікавага, і мне падабаецца, там ёсць такі чек-ліст. Ну вось паглядзіце, калі вы адказваеце хаця б на адно з пытанняў станоўча, тады, я думаю, трэба паглядзець. Ну что ж, спасылочку зараз я попрошу, каб далі тут у нас у каментатарскую. І, дарэчы, ёсць на працяг вось гэтай тэмы, якую мы з вами распачалі
ці працягваем уже ў прынцыпе не адзін раз тэму гвалту ў дачыненні да жанчынаў мы з вами абмяркоўвалі. Пытанне ад нашай глядачкі, прычым глядачкі, пытанне гаспадарыні Сідорскай: як абараніцца мужчыне ад агрэсіі жанчыны, калі яна знайшла другога, а гаспадара хаты выганяе на вуліцу, альбо бясконца здае на суткі ў міліцыю, альбо журналісту панкаўцу жонка агаварыла, а ў суд не з'яўляецца. Вот давайте. Ну, давайте скажем так. Давайте я зараз выкажу свою думку. Ці можа быць такое, што ахвярай гвалту, гендернага гвалту становіцца менавіта мужчына? З майго пункту гледжання такое можа быць, але ўсё ж таки гэта вельмі не тое, што нават не распаўсюджаная сітуацыя, а я б сказала бы хутчэй выключэнне. Я не буду мець на ўвазе тут вось адносіны паміж напрыклад, маці і сынам, альбо там бацькам і дачкой. Вось гэтыя менавіта такія адносіны бацькоўства я б тут не брала. А вось калі менавіта гавару пра партнёраў, супругаў, былых супругаў і гэтак далей. Ці можа менавіта вось жанчына займацца гвалтам у адносінах да мужчыны? Напэўна, можа, але яшчэ раз гэта будзе хутчэй выключэннем. Чаму? Таму што ўсё ж такі сілы у них няроўныя і, безумоўна, усе магчымасці на баку мужчыны. І калі мужчына расцэньвае сябе як ахвяру гвалту любога, псіхалагічнага, фізічнага, эканамічнага і гэтак далей, яму значна лягчэй, чым жанчыне выйсці з гэтай сітуацыі. Я б сказала бы, што мы вось тут блытаем, напэўна, паняцці канфлікту і гвалту. Мы думаем, што вось калі, напрыклад, я гавару пра тое, што не павінна быць гвалту ў адносінах да жанчын, то хтось думае, што гэта, што як бы жанчына і мужчына могуць пабудаваць такія адносіны, у якіх няма месца канфліктам. Не, гэта не так. Канфлікт і гвалт – гэта розныя рэчы. Канфлікты, яны непазбежныя і яны нармальныя, натуральныя з'явы ў чалавечым жыцці. А вось рабіць так, каб гэтыя канфлікты рэалізаваліся ў форме гвалту, вось гэта дрэнна. І вось давайце вучыцца так, каб нашыя канфлікты, яшчэ раз, яны непазбежныя, і непазбежныя канфлікты паміж мужам і жонкай, паміж партнёрам і партнёркай. Но тое, што яны не павінны прымаць форму гвалту, тут у мяне ніякіх няма сумневаў. І мне здаецца, што два дарослых чалавека дакладна могуць падзяліць там нейкую сумесную маёмасць, у тым ліку кватэру і гэтак далей. Так, гэта складана. На самой справе гэта складана. Але, вось мы дарослыя людзі, і для нас і ёсць складаныя рашэнні. Яшчэ одна тэма. З днямі з'явілася навіна пра тое, што Путін падпісаў закон аб забароне прапаганды child-free. І аб забароне усынаўляць дзяцей грамадзянам краін, дзе дазволена змена полу. Здавалася б, Россия, што ад іх чакаць, яны там ўсё змагаюцца з ЛГБТ, з child-free, там з чым толькі можна, скрэпы і ўсё астатняе. Вот вайна ім не перашкаджае, а вот астатняе child-free, ўсё астатняе это вот тое, з чым трэба змагацца. Здавалася б, і дзякуй Богу, хай што хочуць там сабе тое і робяць. Але гляжу я зараз навіну, там же ж па Беларусі крочыць семімільнымі крокамі марафон адзінства. І, значыцца, в адным з гарадоў на гэтым мерапрыемстве арганізаванай невесткай Лукашэнкі выступае Круты. І заводзіць тэму пра тое, як тут ўсё нашае беларускае грамадства хочуць сапсаваць, падпарадкаваць, таксама нейкія там скрэпы ці што там вот нашыя парваць, паламаць і ўсё астатняе, і заводзіць тую ж самую шарманку. А маецца на ўвазе гэта і тое ж самае child-free, і ЛГБТ прапаганда, і квадроберы. Вот так вот крутога нешта вот подорвала, вот ща вот гэтая квадроберная ситуация,
Што гэта, чаго іх так вот разрывае ад гэтай тэматыкі? Яны прыклад бяруць са сваіх вот этих вот это старшых братоў азіяцкага паходжання, татара-мангольскага, ці што гэта вот? Прыклад, на жаль, бяруць гэта дакладна, бяруць, ну, як бы яны заўсёды бралі гэты прыклад, але ўсё ж такі да 22-го года, да пачатку поўнамаштабнага вторгвання, яны рабілі гэта не так адкрыта. А вось менавіта пасля лютага 22-го яны, ну, робяць гэта вось ужо, як бы тут ніякіх сумневаў няма. І вось калі там Пуцін штосьці прымае такое, на жаль, гэта такі сігнал для нас, што, магчыма, вельмі хутка у нас таксама гэта будзе. Для чаго гэта яны робяць? Я думаю, што тут як бы ў іх дзве асноўныя мэты. Першае, паказаць, які дрэнны захад. Ім жа вельмі, ну, вельмі як бы хочацца паказаць, што вось гэтыя недружасныя нам краіны, вось гэты калектыўны захад, яны вельмі дрэнныя. Яны пыталіся як бы, ну, з 20-го года яны пытаюцца гэта зрабіць. Што яны, які ў іх былі аргументы? Што тут, значыць, усе галодныя, што не хапае грошай на, вось, як бы, на хлеб, на малако і гэтак далей, што ўсе мерзнуць у сваіх кватэрах зімой, што людзі не могуць мыцца і гэтак далей, бо, значыць, патрэбна, каб, значыць, ашчаджалі ваду. Ну, гэта не спрацавала. Ну, ўсё ж такі ні адзін нармальны чалавек у гэта не паверыць. Потым яны гаварылі, што калектыўны захад, ён агрэсіўны, ён хоча там разарваць Беларусь на кавалкі і гэтак далей. Ну, вось прашло 4 гады, як быццам, ну, яшчэ як бы не зрабіў гэтага калектыўны захад і няма для гэтага ніякіх падстаў. І вось тады яны ўзяліся за вось гэтыя традыцыйныя каштоўнасці і сталі пужаць грамадзян, вось менавіта, што паглядзіце, у захада нетрадыцыйныя каштоўнасці. Вось там ЛГБТ, child free, вы яшчэ, між іншым, не сказалі, у Крутога было пра радыкальны фемінізм. Ну, мне гэта вось асабліва так, ну, не ведаю, прыемна, цікава, хутчэй за ўсё. Я вось думаю, радыкальны фемінізм, ідэі у феміністак і пра феміністаў аднолькавыя, а радыкальныя гэта тыя, хто прынимаюць радыкальныя сродкі, радыкальныя інструменты, карыстаюцца радыкальнымі інструментамі. А як бы ідэі-то аднолькавыя. І вось менавіта праз вось такую дэманізацыю захаду яны хочуць, ну, як бы апраўдаць вось як бы свой изоляцыянізм, сваю, значыць, зацыкленасць вось менавіта над тым, што толькі некаторыя краіны, яны нашыя сябры, а ўсе астатнія, значыць, нас не любяць, ненавідзяць і гэтак далей. Ну і другая мэта, гэта яны ж не могуць вырашаць рэальныя праблемы, якія стаяць перад Беларусю. І таму з аднаго боку адцягваюць увагу, ну гэта ж трыгерыць людзей, асабліва калі, вось як вы зараз сказалі, яны гавораць пра дзяцей і падлеткаў. Но любы нармальны чалавек, калі слухае вось як бы такую, ну, статусную асобу ў краіне, і гэтая асоба гаворыць пра тое, што трэба абараняць дзяцей і падлеткаў, ну, як бы любы нармальны чалавек да гэтага прыслухоўваецца, бо гэта на самой справе каштоўнасць, і дзеці і падлеткі, яны патрабуюць абароны. І вось пад гэтай шыльдай, ну, вельмі так маніпулюе ўлада грамадскім меркаваннем. Канешне, тое, што гаворыць Крутой, нічога гэтага як бы няма, і гэта ўсё, ну, бздура, не ведаю, хлусня, глупства ці марашальства. Наогул у яго была такая вось рыторыка, мне нагадала Вольгу Бондарову, але, ну, Вольга Бондарова ўсё ж такі, яна, ну, зусім такая маргінальная, а Крутой ўсё ж такі мае вышэйшую адукацыю, здаецца, не адну, павінен быў і праз гэтую акадэмію кіравання прэзідэнта прайсці. І вось калі ён паўтарае вось гэтыя словы вось менавіта на ўзроўні Вольгі Бондаравай, і між іншым ён яшчэ такі даволі, ну, малады чалавек, які як бы, ну, якога павінен быць, не павінна быць вось гэтых стэрэатыпаў, можа, больш старэйшага пакалення. Я вось успамінаю
успамінаю, калі ён быў міністрам эканомікі у урадзе Румаса, і ён жа быў самым маладым міністрам, і тады яго і прадстаўлялі менавіта як такога інаватара, які вось зараз прынясе новыя ідэі. Ну, значыць, вось там у 18-19 годзе былі патрэбны новыя ідэі, а ў 24 годзе патрэбны традыцыйныя каштоўнасці. І вось, значыць, крутой з інавацыйных ідэй да традыцыйных каштоўнасцей вельмі хутка перайшоў. Ну, гэта паказвае лаяльнасць там у Кубе, прыстасаванасць іх, ну, але трэба адказваць за гэтыя словы, бо людзі слухаюць, і гэтым ён фарміруе грамадскае меркаванне, але гэта не так. Мы можам яшчэ раз сказаць, што не трэба пужацца там іншых людзей, і наогул, вось мне здаецца, пра нетрадыцыйныя каштоўнасці я значна больш чую альбо чытаю у беларускіх дзяржаўных медыа, чым я бачу на свае вочы не толькі ў Польшы, а ў іншых краінах заходняга свету. Ну, тут я значна менш бачу, чую і наогул пра гэта думаю. Ну і давайте на завершэнне, можа быть, коротко тэму. Я просто да чаго вырашыў пра яе абавязкова хоць коротко, але сказаць. Першая вось гэтая ваша тэма у вашай новай праграме гендернай гэтай пасцы, гэта была тэма жанчыны-прэзідэнты. Наколькі гэта тренд, ці гэта норма, ці гэта выключэнні. Калі ласка, раю ўсім, яна невялікая, вельмі такі іншы фармат, вельмі такі дасціпны, сціслы, але вельмі такі добры. Так што заходзьце, калі ласка, і паглядзіце гэтую праграму. Дык вось пра норма, не норма. Выбары ў Румыніі. Мы уже зараз начулі, шмат хто нават так за галаву ўзяўся ад таго, што прапуцінскі папуліст не кандыдат ад не нейкай партыі, а самавылучэнец, ледзь там не стаў лідарам, не выбіўся ў лідары. Ну, ён у прынцыпе ў лідарах стаў, таму што ён выйшаў у другі тур прэзідэнцкіх выбараў разам з жанчынай, якую вылучаюць партыі праеўрапейская, праўкраінская, як яна сцвярджаецца, і гэтак далей. Ну, мы не будзем абмяркоўваць палітычную тут складнік, наколькі што мяняе, там якія ў каго шансы і гэтак далей, але сам факт. Сам факт, напэўна, што жанчына-прэзідэнт, альбо зараз жанчына-прэтэндэнтка на прэзідэнцкую пасаду ў Румыніі, бо будзе другі тур, але хутчэй за ўсё менавіта яна выйграе гэтыя выбары. Ну, гэта ўжо не тренд, гэта, я думаю, што ўжо новая норма. На самой справе вы узгадалі вось гэтую новую праграму, і калі я рыхтавалася да яе, я для сябе склала вось такі пералік, дзе краін, дзе жанчыны ёсць прэзідэнткамі, былі прэзідэнткамі, альбо там займаюць, ну, іншая, па-іншаму называемую пасаду, але таксама топ-пасаду. Так я паглядзела, што датычыць, ну, напрыклад, той же Еўропы, такіх краін, дзе былі альбо ёсць жанчыны, іх больш, чым тых краін, дзе жанчыны яшчэ не былі. Таму гэта, ну, гэта адназначна не толькі тренд, але новая норма, але з пункту гледжання гендернай роўнасці гэта важны факт, гэта трэба ўхваляць. Ну, там шмат чаго такога вельмі цікавага менавіта вось у выбарах у Румыніі. Напэўна, я б сказала бы вось некалькі момантаў. Першы момант пра тое, што Масква не дрэмле. Вось калі вы, спадар Зміцера, толькі што гаварылі пра тое, што там, ну, што там Пуцін прымае, не будзем звяртаць увагу. На жаль, Пуцін як бы не спіць, і у тым ліку вось гэтая мяккая сіла Расіі, яна ўздзейнічае на ўсе заходнія краіны, і у тым ліку на такія, ну, як быццам бы моцныя ў дачыненні да такого супраціву Маскве, як, напрыклад, Румынія. І вось гэта
з аднаго боку, з другога боку, чаму ж вось гэтая жанчына выйшла на другое месца? Таму што там было некалькі прадэмакратычных кандыдатаў, але яны паміж сабой не дамовіліся. Там, значыць, прэзідэнт ужо быў 2 срокі, трэці ён не можа, там у любым выпадку бы камусьці іншаму перайшла ўлада, але вельмі такая класічная сітуацыя, якая нагадала мне Беларусь до 2020 года, калі вось у нас таксама некалькі прадэмакратычных кандыдатаў, але яны, кожны з іх ідуць як бы па асобку і зразумела, паміж імі гэтыя галасы размяркоўваюцца. Таму вось гэтат прарасійскі выйшаў на першае месца. Вам яшчэ павінна быць прыемна, бо гэтая жанчына працавала журналісткай усё жыццё. Таму вось мы паглядзім, што такое менавіта журналістка на пасадзе прэзідэнта. Але так, гэта, ну, я думаю, што гэта новая норма. І добра, можа, мы дажывем да таго часу, калі гендер прэзідэнта ўжо на самой справе не будзе такім важным, бо ў нас будуць прэзідэнты абодвух гендераў. Вось цалкам згодны, тому что от у нас у студыі Еўрарадыё гэты прынцып ужо працуе, потому что нам не важны гендер, а важны найперш узровень экспертнасці нашага суразмоўца. Будзем спадзявацца, што менавіта так. Вот так яно і ёсць. І наши эксперткі і эксперты гэта вам пацвердзяць. Дзякуй вялікі. Але яшчэ раз нагадываю пра неабходнасць глядзець і подписываться як на YouTube канал Еўрарадыё, дзе можна паглядзець праграму Гендер-гэп, так і на канал, дзе можна Гендер-трэп, гендерная пастка. Гендер-трэп. Вот потрапіце ў такую пастку і скажу вам, будзе не балюча, а вельмі прыемна і таму што будете атрымліваць новыя веды, а новыя веды гэта заўсёды прыемна. Ірына Сідорская, Зміцер Лукашук. Жыве Беларусь.